Артём, калі вярнуцца да другой, так бы мовіць, умоўна кажучы, як сказаў Петрухін, заслугі координацыйнай рады Мельнікавай Анжелікі. Акурат такі вось учора вечарам у сваёй праграме узгаданы нами наш коллега журналист у программе Саша, что ты несешь, выказали меркование, что Мельникова, может быть, была тяжарная. Ну вы же працавали разом, вы можете подтвердить не подтвердить версию наших коллег? Я же не слежу так. Я недосведченный человек в этом сенсе. Я не могу вот так вот поглядеть на человека и зразуметь, на першым я на месяц, ці на другім, ці на третім, прабачце. Ну я не эксперт у гэтых справах. Калі б я быў жыво, тады б я, магчыма, і добра, а як версія сама? Ну, так як і іншыя версіі. Як і іншыя версіі, ну, просто версія, ну, спекулятыўная. Адзінае, што я там, как бы, спрабую узгадаць нейкія, можа, косвенныя рэчы, якія маглі пра гэта сведчыць. Ну, не ведаю. Трэба падумаць, успомніць. Ну, можа, што апошні раз, калі я з ёй, как бы, стасаваўся, то яна піла безалкагольнае прасека. Ну, можа, у гэтым, как бы, ну, ведаеце, яна просто казала, што там шмат працы, таму не ведаю. Я у гэтым сэнсе, ну, версія. Ну, больш нічога не магу дадаць, бо сапраўды я не лекар і не эксперт у гэтай справе. Нема доказаў. Нема доказаў. Але... Доказаў нема, але ўсё адно.